Стоп! Знята! Гэта я зараз пра нацыянальную кінастужку «Янка Купала». Апошнюю сцэну знялі ў чэрвені 19-га, а вось пракат толькі ў наступным годзе. І падзей, якую чакалі, бадай не адно дзесяцігоддзе. Кодэкс Рэспублікі Беларусь пачалі перакладаць на нашу родную мову. Няхай 2020 для вас стане адметным. Жадаем не страчваць сябе, цаніць тое, што маем, і ганарыцца, што мы беларусы.